Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю. Нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. сёння ў праграме. Далучымся да мерапрыемстваў, што прайшлі ў краіне да міжнароднага дня помнікаў і гістарычных мясцін. Узгадаем атмасферу, што панавала на прасторах 9-го міжнароднага пасхальнага фестывалю. Павіншуем з 95-годдзем Інстытут літаратуразнаўства імя Янкі Купала Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Убачым прэм'еры, што прадставіла Нацыянальная кінастудыя «Беларусьфільм». Завітаем на канцэрт, прысвечаны 40-годдзю творчай дзейнасці народнага артыста краіны Валянціна Дудкевіча. Даведаемся, чым будзе здзіўляць 5-й рэспубліканскі харэаграфічны конкурс «Дэнс-кангрэс». Задумаемся пра сапраўдныя жыццёвыя каштоўнасці разам з героямі прэм'ернай пастаноўкі ў беларускім дзяржаўным маладзёжным тэатры. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. На гэтым тыдні ва ўсім свеце сваё прафесійнае свята адзначылі бадай усе творцы і прыхільнікі прыгожага. Сусветны дзень мастацтва, міжнародны дзень помнікаў і гістарычных мясцін, сусветны дзень цырка і міжнародны дзень культуры. У нашай краіне ў сферы культуры працуе больш за 65 тысяч чалавек, якія штогод праводзяць больш за 500 000 мерапрыемстваў. Ствараюць унікальныя творы мастацтва, рэалізуюць яркія маштабныя фестывалі, якія адлюстроўваюць гістарычныя і сучасныя этапы развіцця краіны. І для кожнага з іх паняцце культуры мае свой уласны код. На мой взгляд, культура – это зеркало наций, либо душа наций. И, безусловно, работа Министерства культуры, на мой взгляд, должна заключаться в том, чтобы это зеркало блестело и показывало ту самобытность, то, что сегодня у нас есть. Для меня вот наше все творчество, искусство, культура – это тот мост, который должен объединять. Ну, со всеми странами, государствами мы должны дружить, и все это должно идти через культуру. Культура нас окружает не только, когда мы сидим за роялем или слушаем какую-то оперу. Культура нам нужна и в повседневной жизни, когда мы общаемся, когда мы желаем друг другу здоровья, когда мы здороваемся утром и когда мы говорим «спокойной ночи». Это очень важно для того, чтобы каждый человек понимал, что культура в нем прежде всего внутри. Захаванне і папулярызацыю культурнай спадчыны на прасторы СНД абмеркавалі на гэтым культурным тыдні ў Мінску. Круглы стол з удзелам экспертаў, навукоўцаў і дзеячаў культуры з 7 краін прайшоў на пляцоўцы выканаўчага камітэта СНД. Мерапрыемства прымеркавалі да 35-годдзя садружнасці незалежных дзяржаў і міжнароднага дня помнікаў і гістарычных мясцін. Яго арганізатарамі выступілі Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь і Нацыянальны гісторыка-культурны музей-запаведнік «Нясвіж». У нас очень много проектов совместных с Российской Федерацией. В прошлом году очень серьезный выставочный проект у нас был из Коломенского дома-усадьбы. Выставка белорусских мастеров 17-18 века, деревянное зодчество. Называлась «Золото иконостаса». Она привлекла очень большое внимание общественности, музейной, научной, культурной. Традыцыйная культура як універсальная мова паразумення і рэсурс для ўстойлівага развіцця грамадства. Гэтыя тэмы сталі цэнтральнымі на 9-м міжнародным форуме «Традыцыйная культура як стратэгічны рэсурс устойлівага развіцця грамадства», які прымаў на гэтым тыдні Магілёў. Мерапрыемства аб'яднала экспертаў, майстроў народнай творчасці і прадстаўнікоў дзяржаўных структур з Беларусі, Расіі, Казахстана, Арменіі, Малдовы і Азербайджана. Упершыню на прасторах форуму прайшла маштабная выстава-кірмаш «Народны каларыт». Тут можна было не толькі ўбачыць разнастайнасць вырабаў дэкаратыўна-прыкладной творчасці майстроў з усіх рэгіёнаў Беларусі, але і даведацца пра сакрэты старажытных промыслаў. Благодаря этому мероприятию мы можем развивать межкультурные, межгосударственные связи, сотрудничество, которые позволят нам расширить границы культурного пространства, получить некий опыт, поделиться полезной информацией, для того, чтобы мы смогли создать все необходимые условия для сосуществования в благоприятных условиях различных этносов и культур. Мінск на гэтым культурным тыдні стаў пляцоўкай 9-го міжнароднага пасхальнага фестывалю. У мерапрыемстве прынялі ўдзел больш за 500 чалавек, у тым ліку студэнтаў, выкладчыкаў і лаўрэатаў спецфонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. У межах форуму, што ладзіць Беларуская дзяржаўная акадэмія музыкі, сёлета прайшоў другі саюзны конкурс маладых кампазітараў, арганізаваны сумесна з Маскоўскай дзяржаўнай кансерваторыяй.
Таксама праграма фестывалю ўключала разнастайныя канцэрты і творчыя дыскусіі, што прайшлі на шматлікіх пляцоўках. Далучылася да мерапрыемстваў музычнага свята і наш карэспандэнт Алеся Давідовіч. На адкрыцці фестывалю прадставілі пастаноўку «Снягурка» Мікалая Рымскага-Корсакава. Кампазітар лічыў яе лепшай з напісаных ім опер. Гэты твор у першую чаргу паказвае цудоўнае ператварэнне прыроды, якая спала пад снежным покрывам і прачнулася са з'яўленнем вясны. Сёлета фестываль прысвечаны году беларускай жанчыны. У цэнтры оперы, якая яго адкрыла, таксама жаночы вобраз. Дзеянне твора перанесена ў сучаснасць, а сама пастаноўка паказана ў нацыянальнай школе прыгажосці. Для акадэміі гэта першы такі вопыт. Пасхальный фестиваль – это наше центральное творческое событие, мы к нему долго готовимся. Это для нас большой праздник. То, что я вижу сегодня, меня очень радует, потому что я вижу вот эту творческую жилку, которая бьется в наших студентах. Я очень радуюсь тому, как они отдаются и по-новому прочитывают вечную классику. Нягледзячы на тое, што «Снягурка» цесна звязана са старажытнымі славянскімі абрадамі, гэта опера пра захаванне традыцыі і адзінства народа, а таксама яна паказвае вышэйшыя дасягненні ў галінах музычнага, выканальніцкага і тэатральнага мастацтва. Это одно из самых сложнейших сочинений по восприятию истории самой. Это не сказочка про Снегурочку, это история о людях, о психологии человеческого поведения, о том, что такое духовность, что такое свет, истина, правда и что такое настоящая любовь. А самое главное, что такое самопожертвование. Пожалуй, мне кажется, это самое важное для пасхального фестиваля. Идея высшей любви и идея способности пожертвовать себя ради всего человечества. Унікальнасць пастаноўкі ў тым, што гэта адна з першых сумесных работ рэжысёрскага курса, які быў набраны ў гэтым годзе. У гэтым спектаклі праявілі сябе студэнты-выканаўцы, салісты, інструменталісты. Аркестрам опернай студыі кіраваў Александр Высоцкі, галоўны дырыжор сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі. Свае намаганні прыклалі прадстаўнікі дызайнерскага факультэта Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Удзел у праекце традыцыйна прынялі и солисты Великого театра Беларуси. Когда-то ты был таким же студентом, как и сейчас ребята, которые находятся на сцене. Также находился, и также с тобой вместе на сцену выходили приглашенные солисты. И вот это переживать снова и снова, это такое приятное и незабываемое ощущение. Деду Морозу вядома, што сонца збіраецца загубіць Снягурку і толькі і чакае таго, каб выпусціць ёй у сэрца сваім прамянём агонь кахання. І бацькі вырашаюць аддаць Снягурку ў пасёлак Берандзеяў. Дед Мороз кліча Снягурку, яна з'яўляецца з лесу. Вясна ласкава сустракае яе і пытаецца, ці не хоча яна на волю, вядома, так. Сложно было к ней подобраться, потому что она более... она такая более пластичная, более элегантная. Я же характер, наверное, немножечко другой, более какой-то бунтарческий. Она более мягкая. И очень долго приходилось и в костюме, и без костюма вот искать какие-то плавные движения, взгляды, улыбку. Захаваўшы вернасць Александру Астроўскаму, паслядоўнасці развіцця дзеяння, толькі скраціўшы тэкст, адкінуўшы другарадныя фігуры, Мікалай Рымскі-Корсакаў разышоўся з драматургам у разуменні вобраза Снягуркі. Калі літаратурная гераіня ў большай ступені дачка Мороза, то гераіня оперы перш за ўсё дачка вясны. Это первая моя такая большая роль, и я очень благодарна, что, во-первых, она главная, во-вторых, она очень разнообразная, то есть мы наблюдаем сквозь всю оперу перевоплощение Снегурочки из маленькой нежной девочки в девушку, в женщину, которая в итоге обретает долгожданную любовь, за которой она пришла в царство Берендзеев, к людям. Надыходзіць час, і Снягурка сустракаецца з Купавай, якая спяшаецца падзяліцца сваім шчасцем. Яе любіць прыгожы Мізгір, і хутка будзе іх вяселле. Вось і сам жаніх, які з'явіўся з багатымі дарамі, але ўбачыўшы Снягурку, Мізгір, запалонены яе прыгажосцю, адмаўляецца ад Купавы. Очень тяжело было осознать, насколько должна быть яростной и вот этой неистовой Купава,
для того, чтобы выйти на сцену и чтобы все поняли, насколько она глубокий персонаж, а не просто девушка, которая ходит и на всех кричит. Очень тяжело было показать вот эту безудержную радость, когда только-только она выбегает, так как, к сожалению, еще жениха нету, предложения нету, а она это осознает. У оперы «Снягурцы» прыйдзецца загінуць, бо толькі прайшоўшы скрозь смерць можна спазнаць сапраўднае жыццё, так лічаць аўтары пастаноўкі. Завіталі ў вясеннюю казку на гэтым культурным тыдні Алеся Давідовіч і Александр Бірэцкі. Культура пачынаецца з чалавека, яго ўнутранага свету. Яна жыве ў памяці, у жэстах, у інтанацыях, у тым, як мы адчуваем свет. І мы працягваем дзяліцца думкамі тых, для каго культура не прафесія, а спосаб жыцця. Культура для меня – это мое естественное состояние души, та, может быть, сфера, которой я отдаю всю свою жизнь, та сфера, в которую я профессионально вошла и продолжаю в ней с радостью работать. Если бы не было моего любимого дела, не было нашей деятельности, культурной деятельности, наверное, жизнь, во-первых, была бы немного скучна. Вместе с тем мы отвечаем за очень такой важный пласт. Это мы подтверждаем культурный код нашей нации, нашего белорусского народа. Тело этой духовной культуры расце, напаўняецца літаратурнымі творамі, мастацкімі працамі, музыкай, кінастужкамі. Усё гэта паказвае пра тое, што чалавеку гэта вельмі неабходна. І з цягам часу людзі адбіраюць найлепшае для таго, каб расці, развівацца. 95 гадоў на варце роднага слова. Інстытут літаратуразнаўства імя Янкі Купалы, Цэнтр даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі адзначае юбілей. У межах святочных мерапрыемстваў у інстытуце правялі міжнародную навуковую канферэнцыю «Беларускі літаратурны працэс, традыцыі, сучаснасць», на якую завіталі госці навукоўцы Санкт-Петербурга. А ў пленарным пасяджэнні прынялі ўдзел такія слынныя даследчыкі, як доктар філалагічных навук, член-карэспандэнт Сцяпан Лаўшук і маладзейшыя калегі, якія абмеркавалі прыярытэты сучаснага літаратуразнаўства і падыходы найноўшага перыяду. Узгадалі старонкі вялікай гісторыі інстытута і месца ў ёй такіх асоб, як Міхась Мушынскі і Юльян Пшыркоў. У 1981 годзе за заслугі ў развіцці беларускага літаратуразнаўства і падрыхтоўку навуковых кадраў Інстытут літаратуразнаўства імя Янкі Купала адным з першых, а для Леаніда Брэжнева, атрымаў ордэн дружбы народаў. Пра іншыя цікавыя факты з гісторыі установы, а таксама як вучоныя вызначаюць напрамкі і тэмы вартыя ўвагі даследаванняў і як вынікі працы інстытута выкарыстоўваюцца ў адукацыйных працэсах у наступнай размове. Вітаем вас, Александр Александрович. У сакавіку 1931 года у сістэме Акадэміі навук Беларусі быў утвораны Інстытут літаратуры і мастацтва. Як з часам змяняліся яго мэты і задачы? З часоў яго ўзнікнення да сённяшніх дзён мэта асабліва не мянялася. Гэта вывучэнне, даследавання беларускай літаратуры ў дынаміцы яе гістарычнага развіцця, а вось задачы карэктаваліся ў залежнасці ад тых ці іншых гістарычных, сацыяльных, палітычных і многіх іншых перадумоў, ад стварэння базы літаратуразнаўчай і так званага нацыянальнага літаратурнага канона да вывучэння беларускай літаратуры ў шырокім гуманітарным кантэксце. А сёння інстытут гэта сучасная курыруючая арганізацыя, якая аб'ядноўвае ў сабе і акадэмічную базу і нейкія сучасныя спосабы вывучэння гэтага прыгожае пісьменства. А пасля атрымання нашай краіны ўласнай дзяржаўнасці нешта змянілася? Так, безумоўна, большая ўвага, можа быць, надаецца такім пытанням, разумееце, нацыянальнай самаідэнтыфікацыі, захаванні гістарычнай памяці, вяртанню ці увядзенню у літаратурны навуковы ўжытак мала знаёмых ці мала даследаваных імёнаў, твораў беларускай літаратуры, стварэнне фундаментальных прац. А ў 1968 годзе выходзіць у свет двухтомнік «Гісторыя беларускай дакастрычніцкай літаратуры». Это такая значная падзея, якія яшчэ такія важкія падзеі адбываліся за гэты час.
Гэта праўда, гэта такая вехавае выданне, якое вы назвалі. Яно выйшла тады ў 2 тамах і набыло такі шырокі вялікі рэзананс як у межах краіны тады, так і за яе межамі. Нельга не сказаць пра гісторыю беларускай літаратуры 20-го стагоддзя ў 4 тамах, поўны збор твораў класікаў беларускай літаратуры. Гэта і Янка Купала, і Якуб Колас, і Максім Богданович, і Віцен Дунін-Марцінкевич, і Янка Брыль, і цяпер вот аддзел тэксталогіі рыхтуе поўны збор твораў Кузьмы Чорнага. Мы не павінны забываць пра калектыўныя манаграфіі, фундаментальныя даследаванні, індывідуальна аўтарскія. І на працягу 95 гадоў гэта тысячы выданняў. Асноўна, над чым працуем сёння, гэта сучасны літаратурны найноўшы перыяд, гэта тэорыя і гісторыя літаратуры, гэта даўняя літаратура, як мы яе называем, і гэта тэксталогія. Слухаю вас і думаю, што з часам задачы, якія стаяць перад установай, ускладняюцца. Гэта праўда, і мы тут павінны гаварыць пра тое, што літаратура гэта працэс, і як любы працэс, ён непазбежна сутыкаецца з іншымі працэсамі, ці іншыя працэсы на яго ўплываюць. Гэта і культура, і гісторыя, як я ўжо сказаў, сацыяльныя, палітычныя, самыя розныя чыннікі. Калі мы гаворым пра найноўшы беларускі перыяд літаратурны, то мы гаворым пра развіццё медыа, якое канкурыруе з папяровымі выданнямі. І ўсё гэта як бы ускладняе мэту галоўную інстытута і разам з тым патрабуе супрацоўнікаў установы такога міждысцыплінарнага мыслення, я б сказаў. Увогуле, у якіх напрамках працуюць вучоныя інстытуты? У інстытуце працуе 5 аддзелаў, і фактычна яны вызначаюць накірункі дзейнасці інстытута. Гэта аддзел 11-19 стагоддзя, адпаведна вывучэння літаратуры гэтага перыяду. Гэта аддзел 20-21 стагоддзя, таксама зразумела. Гэта аддзел узаемасувязі літаратуры, гэта кампаратывістыка, параўнанне беларускай літаратуры з іншымі літаратурамі свету. Скажам, беларуска-італьянскія ўзаемасувязі, беларускія, іспанскія, многія іншыя. Гэта аддзел гісторыі і тэорыі літаратуры, і гэта аддзел выданняў тэксталогіі, той аддзел, які займаецца зборам твораў. Дзе потым вынікі гэтай працы вучоных можна убачыць і адчуць? У нашых супрацоўнікаў шмат актаў уранення ў навучальны працэс, у прыватнасці ў ВНУ, але ёсць і ліцэі. На аснове нашых напрацовак фарміруюцца ў тым ліку дзяржаўныя адукацыйныя праграмы, вучэбныя дапаможнікі. Супрацоўнікі нашага інстытута з'яўляюцца членамі пастаянных ці часовых камісій пры Міністэрстве адукацыі Рэспублікі Беларусь, пры Міністэрстве інфармацыі. Вот якраз яны ўжо працуюць над канцэптуальнай часткай сённяшніх падручнікаў у школе. Вышыня, якая стала вечнасцю. У сталічным кінатэатры «Масква» прайшоў прэс-паказ драмы «Адно на дваіх» нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Прэм'ера прымеркавана да 5-й гадавіны трагедыі ў Баранавічах. Фільм рэжысёра Івана Паўлава расказвае рэальную гісторыю 2021 года, калі ваенныя лётчыкі цаной уласных жыццяў прадухілілі трагедыю, адвёўшы ад жылых дамоў некіравальны самалёт Як-130. У шырокі пракат дакументальная драма пра подзвіг герояў Беларусі і лётчыкаў Андрэя Нечыпорчыка і Мікіты Куканенкі выйдзе 30 красавіка. В титрах над фильмом работали. Первой фамилией идет главный консультант Владимир Леонидович Нечипорчик. Отец, летчик-снайпер и наш консультант. Вот постоянное общение с ним, постоянные раздумья, задавать ли этот вопрос или нет, чтобы лишний раз не тревожить. И в какой-то момент я понял, что человек сильный, и если нужно для фильма, то вопрос можно задать. Да 40-годдзя аварыі на Чарнобыльскай АЭС у кінотэатрах краіны на гэтым тыдні адбылася рэспубліканская прэм'ера фільма рэжысёра Марыны Данекінай «Чарнобыль. Жывая зямля». Аўтары праекта спалучылі унікальныя архіўныя матэрыялы з сучаснымі здымкамі, каб паказаць маштаб трагедыі і яе наступствы праз прызму часу. У цэнтры ўвагі людзі, якія апынуліся ў эпіцэнтры падзей, ліквідатары, урачы, навукоўцы, супрацоўнікі міліцыі і жыхары беларускіх вёсак. Наш фильм он скорее о преодолении. То есть он о том, как жизнь и хозяйство восстанавливается, возрождается на поврежденных, загрязненных территориях.
Працягваем дзяліцца разважаннямі тых, хто стварае свет культуры. Пра тое, што аб'ядноўвае людзей, фарміруе іх унутраны свет і застаецца з намі па-за часам. Культура, прежде всего, это тот феномен, который помогает человеку постоянно развиваться. Да, не останавливаться. Помогает ему все время оглядываться назад и помогает ему становиться и шлифовать свою нравственность. Для меня культура – это везде, это во всем. Она не только в том мире, в котором я существую в музыке, но она также и во взаимоотношениях друг с другом, во взаимоотношениях людей, в тех чувствах и в тех эмоциях, которые мы получаем ежедневно. Конечно, мне всегда очень приятно, я считаю это естественным, когда люди культурно общаются друг с другом, сохраняют вот эти взаимоотношения именно культурные, в широком смысле этого слова. Я для себя ориентируюсь фразой великого русского философа Бердяева. Культура важнее и политики, и экономики, потому что без культуры не будет ни одного, ни второго. Заўсёды быць заўтра. Гэта крэда народнага артыста краіны Валянціна Дудкевіча. І менавіта гэты слоган даў назву канцэрту, які прайшоў на сцэне Палаца Рэспублікі да юбілею творчай дзейнасці маэстра. Роўна 40 гадоў таму Валянцін Уладзіміравіч узначаліў дзяржаўны акадэмічны ансамбль танца Беларусі і на доўгія гады стаў тым маторам, што рухаў калектыў да вяршыняў харэаграфіі і зрабіў яго эталонам для ўсіх танцуючых ансамбляў краіны. Белтэлерадыёкампанія правяла здымкі канцэрта, тэлеверсію якога 1 мая можна будзе ўбачыць на тэлеканале «Беларусь-3». Завітала на яркае сцэнічнае шоу і наша карэспандэнт Лізавета Лапіна. Сінтэз класічнай харэаграфічнай школы і сучасных танцавальных тэндэнцый, арыгінальныя аранжыроўкі і нечаканыя калабарацыі. Усё гэта ў новай святочнай праграме дзяржаўнага акадэмічнага ансамбля танцы Беларусі. Народныя і этнічныя, сучасныя і гістарычныя танцы, мюзіклы і сюіты. За годы актыўнай творчай дзейнасці праграмы і нумары заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь атрымалі прызнанне і выклікалі цікавасць публікі да народнага мастацтва. За 40 гадоў дзейнасці мастацкі кіраўнік Валянцін Дудкевіч змог ператварыць звычайны народны калектыў у сучасны з элементамі шоу, сусветнымі танцавальнымі канонамі і арыгінальным падыходам да класікі. Гэтым адметная і новая праграма «Заўсёды быць заўтра», прымеркаваная да юбілею працы майстра ў калектыве. Я себе так подумав давно, сделал небольшой вывод. Ну, что мы представляем собой и когда? Вчера, знаете, это вчера, позавчера, дальше, и так и растворилось. Мы, в принципе, есть то, что мы есть сегодня, и то, чем мы можем быть завтра. Унікальнасць канцэрта заключаецца ў яго маштабнасці і выступленні на адной сцэне адразу двух вядучых айчынных калектываў – дзяржаўнага акадэмічнага ансамбля танца і прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь. Праз жывое сімфанічнае суправаджэнне народныя матывы набываюць большую рытмічную гібкасць, дынамізм і драматызм, эмацыянальную глыбіню і жвавасць. Это впервые, наверное, в таком большом мероприятии мы встречаемся с танцевальным коллективом, но мы с заслуженным коллективом государственного ансамбля танца мы встречались уже, наверное, на протяжении 15 лет на разных площадках, но это был 1, 2, 3 номера совместных. А вот мы пришли к тому, что это большой сольный концерт. Праграма складалася з двух аддзяленняў. Кожнае з іх прадставіла публіцы як зусім новыя прэм'ерныя нумары, якія толькі нядаўна папоўнілі творчую скарбніцу калектыву, так і ўжо прызнаныя пастаноўкі, з якімі асацыюецца ансамбль. Так, па традыцыі, канцэрт, прымеркаваны да юбілейнай даты, распачаўся з твора Крывічы, які ўяўляе сабой мастацкую рэканструкцыю старажытных традыцый айчыннай культуры и адлюстроўвае эпоху формирования белорусского этносу. Все мы знаем, что были Кривичи, Радимичи, Дрыговичи. И вот мы показываем на сцене образ этих поселений. Все это отражается в костюме, обуви. Традыцыйным з'яўляецца і нумар вясковай гульні. Гэта пастаноўка, якая адлюстроўвае сюжэты звычайнага сялянскага жыцця со своими святочными забавами и обрадами. Это веселый игровой номер, где парни влюблены в девушку, а девушка с ними заигрывает. Вот. Номер очень техничный, очень эмоциональный, ну и очень веселый.
Вялікая ўвага падчас фарміравання праграмы адводзілася прэм'еры мінулага года, з якой пачыналася другое аддзяленне ўрачыстага канцэрта. Гэта нумар «Майстар», створаны паводле рамана Міхаіла Булгакова «Майстар і Маргарыта». У яго аснове стылізаваны, мадэрнізаваны сюжэт з музычнымі тэмамі Ігора Карнелюка. Это музыка, основа его взята из сериала 2000-х годов, который вышел. Музыку написал Игорь Карнелюк, и вот мы сделали такую сюиту около 21 минуты. Нумар арыентаваны на сімвалізм, што знаходзіць адбітак у вобразах персанажаў. Іх стварэнне дастаткова працаёмкі працэс, які ўключае вызначэнне характэрных рысаў герояў, фарміраванне індывідуальнага харэаграфічнага тэкста і працу над касцюмамі. Так у сюіце вылучыліся асноўныя тры вобразы – Маргарыты, Воланда і самога майстра, вакол гісторыі якога будуецца сюжэт пастаноўкі. Мастер наполнен болью, трагедией и поиском, бесконечным поиском именно той отправной точки, где рождается истина. Образ Маргариты же, наоборот, наполнен надеждой, любовью и верой. Верой в безусловный талант мастера. И третий образ, образ Воланда, мы с Валентином Владимировичем решили сделать не страшным, не злым. Мы решили сделать его справедливым и беспрекословным. Прынялі ўдзел у канцэрце і запрошаныя госці. За арыгінальнай песняй ляцелі гусі на словы Валянціна Дудкевіча і музыку Артёма Фролова выступіла салістка Нацыянальнага акадэмічнага народнага хору Рэспублікі Беларусь імя Геннадзя Тітовіча Анастасія Воранова. Сам жа нумар, балетмайстрам-пастаноўшчыкам якога стаў Максім Кашэвіч, перадае пластычнасць і мяккасць кроку артыстаў, плаўнасць і адначасова дынамічнасць кожнага харэаграфічнага элемента. Мы пытаемся идти в ногу со временем, не зря концерт называется «Всегда быть завтра», да? И мы пытаемся привлечь молодежь к национальной культуре. Канцэрт «Заўсёды быць заўтра» прадставіў усе этапы творчага шляху мэтра беларускай харэаграфіі Валянціна Дудкевіча і арганізаванага ім калектыву. Праз знакавыя лепшыя нумары са свайго рэпертуару ансамбль танцы перадаў народны каларыт і трэнды сучаснага харэаграфічнага напрамку, у чым на гэтым культурным тыдні пераканаліся Лізавета Лапіна і Максім Ргаўнёў. Пошук і падтрымка таленавітай моладзі, што займаецца танцамі. Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў рыхтуецца прымаць 5-й рэспубліканскі харэаграфічны конкурс «Дэнс-кангрэс», што пройдзе з 23 па 25 красавіка. Пра геаграфію удзельнікаў юбілейнага форуму, намінацыю якіх пройдзе творчае спаборніцтва, адукацыйную праграму ганаровых гасцей даведалася наша калега Таццяна Жданова. Наталья Владимировна, приветствуем в вашем лице 5-й республиканский хореографический конкурс «Дэнс-конгресс». А какой путь подготовки к конкурсу, как правило, проходит каждый участник? Начинают готовиться уже, как они говорят, с первого дня после предыдущего конкурса, потому что особенность же нашего конкурса заключается в том, что нельзя подавать работы, которые были уже представлены в прошлом году, и нельзя подавать старые работы, которым более 3 лет. Сочиняется 2 произведения. Одно из них по выбору отправляется на адрес университета, на адрес оргкомитета, и первоначальный отбор идет по видеозаписям. В результате выбираются те участники, которые приглашаются для очных туров, для 2 туров, и затем в течение 3 дней фактически идут конкурсные испытания, но помимо прочего у нас же есть еще обычно либо какая-то концертная программа, либо мастер-классы от преподавателей нашего университета, либо от членов жюри, поэтому этот путь сложный, но он в то же время интересный, и многие участники уже ждут каждого следующего конкурса. Участники соревнуются в номинациях «Современный танец» и «Белорусские традиции и инновация». Конкурс акцент делает на актуальность? В том числе на актуальность. Мы хотим показать, что белорусский танец – это не только то, как танцевали наши бабушки, да, это взгляд на нашу традицию с современной точки зрения, поэтому в каждом туре представляются разные произведения, и мы надеемся, что и в этот раз мы увидим какие-то новые подходы к традиционному белорусскому танцу. Дэнс-конгресс дает возможность лауреатам поступать без экзаменов в университет
университет культуры и искусств на профильной специальности. Не только в университет культуры и искусств, у нас 2 возрастные группы. Младшие, если они подходят по возрасту, могут выбрать средние специальные учебные заведения для поступления по профилю хореографическое искусство. И ребята, которые в старшей группе становятся лауреатами, они могут поступать и к нам, и в том числе в Академию музыки. Изначально Dance Congress был нацелен на профессионально ориентированных ребят. Сегодня требования к участникам конкурса изменились? Нет, они только ужесточились, если так можно назвать, потому что мир профессионального танца, он достаточно жесткий, все ищут универсальных танцовщиков, поэтому это не конкурс ради конкурса, это конкурс ради будущей профессиональной судьбы. По-прежнему ориентация остается такой на то, чтобы все участники конкурса, даже если они не стали лауреатами, понимали, что они нужны своей стране, что они могут быть задействованы в различного рода мероприятиях, и это происходит, к счастью. Поэтому, прежде всего, мы заинтересованы в поддержке нашей белорусской культуры. А расширяться географически не входит в концепцию Dance Congress? Я думаю, нет, потому что нам интересно, поскольку организатором выступает наш университет, поддерживать прежде всего все, что связано с хореографическим искусством Республики Беларусь, видеть свои коллективы и исполнителей, как их можно впоследствии задействовать. Хотя международные члены жюри говорят о том, что да, было бы интересно приехать, привести коллективы из Российской Федерации, из других стран, но пока мы не рассматриваем такую возможность, хотя и отдельные исполнители, и коллективы звонят, и в том числе из России, спрашивают, и из Казахстана, как можно поучаствовать в конкурсе. Это уже такое своеобразное сообщество, которое очень открыто, и каждый раз появляются новые коллективы, новые исполнители, которых мы не ожидали. Но приятно, что даже те, кто уже добился значительных высот, на предыдущем конкурсе хотят показать свое искусство еще раз зрителям. У культуры няма адзінага голасу, яна гучыць шматгалоссем у музыцы, у слове, у руху. Сёння мы сабралі гэтыя галасы, каб пачуць, пра што гаворыць культура сёння. Культура – это наша сфера творческая, это сфера нашей жизни. Пожалуй, для театра культура – это то, что мы создаем. Собственно, это то, ради чего мы сегодня творим и существуем. Гэта пераемнасць традыцый. Гэта калі нейкая лінія ўзята мастацтвам, навукай, я не ведаю, чым яшчэ, не перарываецца, а падтрымліваецца новым пакаленнем. Калі новае пакаленне счытала гэтыя коды і панесла ў будучыню, гэта ёсць культура. Культура – это вообще всеобъемлющая история, потому что культурный человек, он должен погружаться в различные виды искусства для того, чтобы его кругозор был максимально широким и обязательно, почерпнув от традиционных каких-то вещей, что-то привносить от себя в этот мир, в это будущее. Музыка, якая гучыць сэрцам. У Мінску прайшоў рэспубліканскі музычны фестываль «Нашы галасы», які аб'яднаў выканаўцаў з інваліднасцю па зроку. На сцэне вакалісты, інструменталісты і творчыя калектывы, для якіх мастацтва стала спосабам самавыяўлення і дыялогу са светам. Кожны нумар – гэта не толькі майстэрства, але і шчырасць, сила духу і любоў да музыкі. Более 20 лет точно. Мы ежегодно проводим такое глобальное, такое серьезное, такое долгожданное и очень яркое событие в творческой жизни людей с инвалидностью по зрению. Но единственное, мы меняем название нашего фестиваля, чтобы идти всегда в ногу со временем, и соответствовать, конечно, теме нашего фестиваля. У Москве на гэтым тыдні аб'явілі імёны пераможцаў міжнароднай маладзёжнай прэміі «Садружнасць дэбютаў» за 2025 год. Лаўрэатам прэміі стаў саліст оперы Вялікага тэатра Беларусі Іосіф Нікітенка. Таксама калектыў Вялікага тэатра Беларусі на гэтым тыдні атрымаў міжнародную прафесійную музычную прэмію «Брава». Высокай узнагародай адзначана пастаноўка оперы Пятра Чайковскага «Арлеанская дзева». У Беларускім дзяржаўным акадэмічным музычным тэатры прайшлі гастролі Ніжагародскага дзяржаўнага акадэмічнага тэатра драмы імя Горкага. На беларускай сцэне артысты прадставілі 4 пастаноўкі, сярод якіх камедыя «Рэвізор». Спектакль рэжысёра Александра Марына абсалютна сучасны. Пры гэтым са сцэны гучыць кананічны гогалеўскі тэкст, які становіцца рэвізорам і сучаснай мовы, і сучасных душ. У нас спектакли проходят в современности. То есть актеры в современных костюмах, начало спектакля, и постепенно они переходят
в тот век, о котором писал Гоголь. У беларускім дзяржаўным маладзёжным тэатры прадставілі прэм'еру спектакля «Падарожжа месье Перышона» паводле п'есы Эжена Лабіша. Пастаноўка створана ў жанры музычнай камедыі, што высмейвае чалавечыя заганы, эгаізм і крывадушнасць і прапануе гледачам задумацца пра сапраўдныя жыццёвыя каштоўнасці. Адным з першых убачыў спектакль падчас генеральнай рэпетыцыі наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Беларускіх аматараў мельпамены заўсёды цікавіць французская драматургія. Будуць гэта класікі Мальер або Віктор Юго, ці сучаснікі, як Эрых Эмануэль Шмідт альбо Іў Жэміяк. Вось і дзяржаўны маладзёжны тэатр звярнуўся да п'есы Эжена Лабіша. Французскі драматург напісаў «Падарожжа месье Перышона» ў 19 стагоддзі, а 40 гадоў таму можна было ўбачыць аднайменны музычны фільм Маргарыты Мікаэлян. Анастасія, у 1986 годзе быў фільм з Олегам Табаковым аднайменны. Скажыце, ці карысталіся ім, ці праглядалі перад тым, як ствараць свой спектакль? О, это наши любимые артисты, и Табаков, и Гафт, и это был огромный соблазн, искушение посмотреть как раз, что сделали они. Но я себя поборола, и фильм, я скажу честно, не смотрела. Я абсолютно не имею никакого представления о музыке, которая там, о чем они поют, о чем они говорят, и это абсолютно работа с чистого листа. Куда же мне податься, как от себя мне можно отдохнуть? Забудь меня, забудь, у нас с тобою произошелся путь. Але ж драматычныя артысты, якія працуюць у тэатры, не так часта ім даводзіцца спяваць. Вось як у гэтым плане? Очень интересный опыт, потому что любое слово, произнесенное именно драматическими артистами, оно всегда приобретает какой-то неожиданный совершенно смысл, и в моменте на это всегда трогательно смотреть и слышать. У дзяржаўным маладзёжным тэатры пастаноўку даверылі маладому рэжысёру Александру Бародка, які працаваў ужо над спектаклямі «Вось я і прыйшла» і «Хатыня» у Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі. Менавіта ён кіруе рэпетыцыйным процессом и зараз. Здесь правильнее говорить о целой команде, которая работала над созданием этого спектакля, потому что, конечно, режиссер важен, но не менее важен композитор, потому что здесь более, наверное, трети от всего времени спектакля звучит музыка Александра Гімбіцкага. Над харэаграфіяй працавала балетная трупа пад кіраўніцтвам Кірыла Балтрукова. Драматычным артыстам давялося не толькі спяваць, але і танчыць. Уникальность этого спектакля в том, что это впервые у нас в театре, у нас есть балетная труппа, и этот спектакль объединил балетную труппу и драматическую. Па сюжэце заможны каретнік Перышон разам з жонкай і дачкой накіроўваецца ў Альпы. За руку іх дачкі змагаюцца двое, пакуль сам тата летуценіць. Так, стойте! Я оставил в карете свою шляпу. Все отменяется. Она на тебе, Борчик. О, боже мой, конечно же, она здесь. Мне всегда нравится, когда персонаж, так называемый, во время спектакля меняется. В итоге меняется, и что-то с ним, вот на протяжении спектакля что-то с ним происходит, и в финале он должен обязательно, мне так кажется, как-то поменяться. И вот если мой Перышон был таким, который тянулся к большому обществу, был такой напыщенный, да, то в финале он понял, что на самом деле самое простое, нужно быть просто благодарным за все. Над сценографией, декорациями и костюмами працавала мастак-постановщик Татьяна Мацевич. Над музыкой композитор Александр Гімбіцкі. Это история мюзикловая, что очень много вокальных номеров. Мы именно делали ставку на масштаб, на красочность, на такую мозаичность, на такие всплески. И очень дорогого стоит то, что в дуэтных номерах и в номерах, где герои проявляют себя, помимо того, что актеры работали над своими образами, искали характеры, я хотел подчеркнуть вот эти характеры какими-то музыкальными элементами. Новый спектакль высмеивае чалавечыя парокі, ганарыстасць, эгаізм, крывадушнасць. Прытым ён выклікае шчырыя усмешкі, як у Алеся Мойскага і Сергея Юбко на бягучым культурным тыдні. Адзначыўся гэты тыдзень і сумнай навіной. На 84-м годзе пайшоў з жыцця заслужаны дзеяч мастацтва ўкраіны, кінарэжысёр Беларусьфільма Вячаслаў Нікіфараў.
Яго фільмаграфія налічвае больш за 30 мастацкіх стужак і серыялаў. Сярод іх «Тумпабедум», «Зімародак», «Бацькі і дзеці». Светлая памяць пра Вячаслава Нікіфарава назаўжды застанецца ў нашых сэрцах. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, а мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.